своє. О, добрий Єзу. Дай ту на землі. Дай ту на землі. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pokój z wami. І з Духом Твоїм. Дарагія браты і сёстры, хацеў бы сёння шчыра прывітаць у нашай супольнасці яго эксцэленцыю ксяндза біскупа Андрэя, якога вы ўжо добра ведаеце, таму што быў у нас на рэкалекцыях велікапостных, завітаў да нас у госці, шчыра вітаем яго, цешымся з этой нагоды, што сёння будзе разам з намі маліцца, узначаліць святую імшу. Традыцыйна святая імша, у якой сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў наступных інтэнцыях. Будзе адна з інтэнцый за ўсіх парафіян у вашых інтэнцыях, за вас, з тымі просьбамі, якія носяце ў глыбіні свайго сэрца. Будзем ахвяроўваць гэтую святую імшу Пану Богу. Другая інтэнцыя – гэта за колы жывога ружанца, традыцыйна, першая нядзеля месяца. Будзем давяраць усіх, хто практыкуе гэтую малітву Пану Богу і апецы Найсвяцейшай Багародзіцы. Будзем прасіць аб заступніцтва для кожнага з вас, для вашых сем'яў, вашых блізкіх, прасіць Пана Бога за вас і ў вашых інтэнцыях. Таксама сёння ў нашай парафіі вялікая радасць, таму што праз сакрамент Святого Хросту да нашай супольнасці далучацца аж 3 новыя сябры, і ўсе яны браты і сёстры. Вось такое нечаста бывае, таму мы вельмі цешымся з гэтай нагоды. Наша парафія стане крыху большай і праз сакрамент Святого Хросту стануць дзецьмі Божымі. Таму перадаю слова для ксяндза біскупа Андрэя. Вялікі дзякуй за прывітанне. У мяне отпуск, таму вот я думаю, трэба па гасцях паездзіць. А это мой аднакурснік і сябар, таму як вашмяны не прыехаць. Ну, а вас абмінуць немагчыма, не буду ж я ў яго на плебаніі сидзець, правда? Трэба з людзьмі службу святую служыць, а тым больш, што тут вот такая радасць. Пабачыць этих деток, это тройняшки, так? Тройняшки, это у наш час просто ну дива, тут любое дитя убачишь, то радуешься, а это трое. Так что, дорогие бацькі, скажите перед собраным костелом, якія імёны вы выбрали для своих деток?
Богдан, Тимур, Тимофей і Єва. Двоє хлопців і дівчинка. Аб чим просите ви у костёла Божага для своих детей? Бацькі хросныя, просячы пахрысціць ваших дзяцей, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы хросныя, а пакажыцеся, хто хросныя? Ёсць. А вы хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць гэты іх абавязак? Дарагія дзеці, касцёл Божы прымае вас з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначу вас знакам Святого Крыжа. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz brzegi świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz brzegi świata, przybłaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca. Zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty. Tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, wspieraj swoich wiernych i okaż wiekuistą dobroć proszącym, którzy uznają Ciebie za Stwórcę i Pana, odnów życie im udzielone i odnowione zachowaj. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан Бог: «Сосмаглые, уще ідіть до водов, і ви, які не маєте сребра, ідіть. Ідіть, купляйте без сребра і без плати за вино і молоко. Навошто ви одважуєте сребра за тое, що не есть хлебом, а працу свою за тое, чим нельга насититься? Слухайте уважливо мяне і споживайте добро, і нехай душа ваша натешится туком. Схилите вухо свое и придите до мяне. Послухайте, и жить будет душа ваша.
И дам вам заповед вечный, неизменные ласки для Давида. Это Слово Божие. Bogu niech będą dzięki. Otwierasz rękę, karmisz nas dosyta. Otwierasz rękę, karmisz nas dosyta. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Otwierasz rękę, oczy wszystkich zwracają się ku Tobie, a Ty ich karmisz we właściwym czasie. Ty otwierasz swą rękę i karmisz dosyta wszystko, co żyje. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Otwierasz rękę, Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, хоть кто отлучить вас от любови Христа? Нещастя, ті пригнет, ті переслід, ті голод, ті галеча, ті небезпека, ті меч. Над усім гэтым мы атрымліваем полную перамогу праз таго, хто полюбіў нас. Бо я перекананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае, якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Христе Езусе, Пану нашым. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чоўне у пустыннае месца, а натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пашлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі, і аздаравіў хворых іх. Калі ж настаў вечар, яго вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца – гэта і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці».
Яны ж кажуць яму: у нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы. Ён сказаў: прынясіце іх мне сюды. Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Умілаваныя ў Хрысце, дарагія сёстры, дарагія браты, шаноўны ксёндз Віталій. Па-першае, я з вялікай радасцю хачу перадаць вам прывітанне ад усіх людзей нашых, якія збіраюцца на малітву і ў Брэсце, і ў Баранавічах, і ў Пінску, у Гомелі, у Мозыры, кругом на Палессі, Пінскай дыяцэзіі. Это вашыя браты і сёстры. І яны вам перадаюць прывітанне, знак еднасці ў Пану, што мы адзін касцёл, што мы, хоць геаграфічна, можа, мы ніколі не перасячэмся там, можа, хто з вас будзе ў Пінску, а можа і не, а яны ці прыедуць вашмяны калі, а можа і не, это не важна. Это не істотна. Затое у нас адзін касцёл. У нас еднасць у Пану. І наша сённяшняе разважанне, яно не будзе доўгае, таму што гэта не рэкалекцыі. Ужо падчас рэкалекцыі там мы тут з вамі маглі цэлымі днямі у касцёле знаходзіцца, а тут у нас сёння і хрост, ще і працэсія, і шмат у нас тут розных справаў касцёльных, так што доўга не будзем разважаць. Але вот некаторыя істотныя рэчы я вам хацеў бы пра іх сказаць. Як там мой татка аднойчы, тата мой скардзіўся, што кажа, што за дзеці такія цяпер разумныя надта? Я кажу, а чаго, што такое? Да вот, кажа, як вы раслі, то мы, это ў сэнсе я і моя сястрычка. І ён бывала, ён ці мама, там, прызнаюць, што зашмат мы тэлевізор глядзім. І яны, можа, і вы так рабілі. І яны патаемна гэты провод вынуць. Разумееце, это электрычны, это з телевізора. А мы уже ж там тыкаем в гэтыя кнопкі, не ўключаецца. Яны руками разводзяць, што не, дзеці, бачыце, не ўключаецца, можа, спорціўся. Каб мы не глядзелі цэлымі днямі тэлевізор, каб больш на вуліцы там гулялі, яшчэ это ўсё у вас наперадзе, это вот гэтыя все штукі такія. А цяпер, кажа, этих внукаў этих прывезлі там яму на выхаванне, а яны, кажа, раз тут, дедушка, нема штекера этого, давай вставляй там все, уключай. Кажа, что за такие разумные дети пошли? Для чаго я это кажу? Каб мець энергію, это дзіцё уже нават, бачыце, горкае разумее. Каб мець энергію, трэба мець гэты контакт, правда? Тут оно иначе выйсці не можа, таму што не можа так быць, што гэты тэлевізор сам сабой працуе. Это немагчыма. Ці у машыну як не зальеш гэты бензін, яна пакашляе і все-таки стане. Нема рады. Это неумолимый закон, что каб вот мець эту силу, моц, энергию, каб что-то рабіць, трэба мець контакт. Трэба залить что-то, трэба ехать на заправку, ці трэба ты штекер шукаць, ці хоць яна там беспроводная, як цяпер гэтая зарадка, а ўсё роўна что-то да чаго-то ты прылажыць, мусіш.
нема рады. І вось у сённяшнім другім чытанні святы Павел ставіць на першы погляд простае пытанне, але яно зусім непростае. От ён пытае, хто адлучыць нас ад любові Хрыста? Ад Бога, ад Божай ласкі. Хто нас можа, хто мае такую сілу, каб нас адлучыць, аддзяліць ад любові Хрыста? І ён далей пералічвае, а можа няшчасце якое-то, можа прыгнёт, можа пераслед, можа голад, можа недастатак, можа небяспека якая-то, можа меч. Што з гэтага можа аддзяліць нас ад Бога? І сам адказвае, над усім гэтым мы маем перамогу. Все это не можа нас аддзяліць ад любові Христовай. І на першы погляд это простае пытанне, вот і просты адказ. Нішто нас не можа аддзяліць ад любові Христовай. Все, кропка. Але на самой справе адказ крыху іншы. Ёсць той, хто можа нас аддзяліць ад Бога. Это я сам. Я магу сябе аддзяліць ад Бога. Былі часы, калі нас запалохвалі, адганялі, забаранялі. Это хто старэйшыя людзі, да вы больш можаце пра это расказаць, пра это ўсё. Пра гэтыя лінейкі ў школах, пра гэтыя сабранія кругом, пра вот это ўсё. У арміі нельга, там у інстытуце нельга, кругом только здымай крыжик, нету Бога никакого, все высмеют, облают, что ты темный таки человек, в Бога ты веришь. Костелы позакрывали, ксяндзоў поразганяли, сёстраў законных не было. Але пацвердзіце, хто хацеў, тыя дзяцей хрысцілі, правда? Тады, у той час. Так было ці не? Хто хацеў, нават партыйныя некаторыя, ноччу, у потайках ехалі, ксяндза угаворвалі, не записывай там эту книгу, не пиши, а дзіця хацелася пахрысціць. Як это дзіця не хрышчонае будзе? А многія і шлюбы бралі. Хто хацеў, той браў шлюб. Ехаў у другую область, на Літву ехаў. І хто хацеў, шлюб взяў. Ніхто не можа знаружы, звонку, ніхто не можа нас ад Бога аддзяліць. Толькі я сам магу ад Бога адвярнуцца і паміж ім і сабой сцяну паставіць. І ўсё. Я сам магу. Цяпер жа свабода, касцёлы адкрытыя. Хадзі не хачу. Імшы раніцай, вечарам, у любы час. Хочаш па-польску маліся, хочаш на беларускай мове, хочаш спяваная, хочаш чытаная, любая. Дзетак, вадзі, он сёстры законныя, гатовыя вучыць з раніцы да ночы, хараводы з імі будуць вадзіць з дзеткамі. А пачынаецца, там кружкі, там хакеі, там танцы, там макрамэ вышыў, там. Всё, і вот і сам жа бацька, і сама маці раз і стеночку ставіць паміж дзіцём і Богом. Сам чалавек падумае, это ж, а можна ў другую нядзелю схадзіць, а не так іншым разам. Як ужо пайду на пенсію, тады-то я ўжо рвану, тады-то я ўжо да Бога буду. Вот. А хто з моладу, вот з такога дзяцінства, хто не пратаптаў сцежку да касцёла, наўрад ли ён потым на пенсіі знойдзе тую сцежку. Наўрад ли. Я моцна сомневаюся в этом. Сам чалавек. Вот и все. Весь адказ на это пытанне. Хто можа адлучыць нас ад любові Божай? Толькі я сам сабе магу. Бар'ер і сцяну воздвигнуть, поставить і все. А потым дзіўлюся, што-то са мной робіцца.
Что-то все некое мне безликое становится, что-то мне все ровно, что-то мне ничего не хочется, что-то мне вот все не так и все не то, и силы нема. Так душа голодная, душа в обморок падае ад голода, яна нічым не накормлена, яна Слова Божае не чуе, яна не мае пачуцця локця других верующих людей, яна одинокая, яна пакутуе душа. И дитя малое кажа, каб телевизор работал, дедушка, уключи штекер у розетку, вот и все, и заработает и телевизор. А мы, дорослые люди, разумные, думаем, а что, чему-то душа сама по себе не может так вот она. А душа не может сама по себе. Души Бог потребен, души потребный костел, община верующих людей, молитва народу Божага, вот что души треба. Без этого яна все, яна пачынае хилиться, все, падая, и потом уже ей тяжко реанимировать эту душу нашу. Так что вот няхай гэтае коротенькое вот это Слово Божие, что мы сегодня почули, вот это один его урывачак, няхай западе нам у душу. Няхай будзе нам перасцярогаю, что ніхто, ніякія праследаванні, там ні ўлады, ні ворагі, яны не аддзеляць нас ад Бога, калі толькі самі мы ад Бога не адвернемся, не адкажемся ад Яго і не будзем жыць, варыцца ў сваім саку, сваім вот толькі зямным жыцці. А калі будзем хацець быць з ім, то нішто нас не стрымае. Амен. Дорогие браты и сестры, просим теперь нашего Пана Иисуса Христа, каб быў милосердным да гэтых деток, якія прымуць ласку хросту, да іх бацькоў, да хросных і нас усіх, ахрышчаных людзей. Молимся, каб у таямніцы Тваёй смерти і ў воскресення Ты праз хрост адрадзіў гэтых дзяцей і далучыў іх да святога касцёла. Просим Тебе. Молимся, каб праз хрост Ты зрабіў гэтых деток верными вучнямі і сведкамі Твайго Евангелля. Просим Тебе. Молимся, каб бацькі і хросныя былі для гэтых дзяцей добрым прыкладам у веры і справядлівасці. Просим Тебе. Молимся, каб Ты заўсёды захоўваў іх сям'ю у Тваёй любові. Просим Тебе. Молимся за кулка жывога ружанца, якія дзейнічаюць у гэтай парафіі, у вашых інтэнцыях і за вашыя сем'і, вашых родных і блізкіх, каб гэтая малітва ружанцовая прыносіла духоўную асалоду і вялікія ласкі ад Бога. Просим Тебе. Молимся за ўсю парафію, за тых, хто цяпер ёсць у касцёле, за тых, хто на іншых імшах сёння, і за тых людзей, якія па розных прычынах не могуць быць у касцёле, за хворых асабліва, старэйшых людзей, у каго сілы няма, каб дайсці да касцёла, можа, дзе-то жывуць далёка на вёсках, каб Бог ласкавым окам паглядзеў на кожнага з нас. Просим Тебе. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас. Святы Яне Хрыстителю, молися за нас. Святы Юзефе, молися за нас. Святыя Пётр і Павел, моліцеся за нас. Усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў на свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц д'ябла, духа неправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла.
пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтых дзяцей ад першароднага граху, учыніў іх святыняй Тваёй славы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Няхай абараняе вас моц Хрыста Збаўцы, на знак якога які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Молімся, браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і Духа Святога. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць ад Бога новае жыццё з вады і Святога Духа. Старайцеся выхаваць іх у веры, каб гэтае боскае жыццё захаваць ад заразы граху і каб яно магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы, кіруючыся верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе Божых дзяцей? Ці выракаецеся усяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Ці хочаце вы, каб гэтыя дзеці прынялі хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Так. И сюда ближе, вот как тут уголовка была над этим. Это кто? Богдан. Богдан, я тебе хрещу у імя Айца і Сына і Духа Святого. Хвала Айцу і Сину і Духу Святому. Трошку витрите чуть-чуть. Головку притри. О, так. О, добре. Хто далей? Это Ева. Так. Ева, я тебе хрещу у імя Айца і Сина і Духа Святого. Хвала Айцу і Синові. І трошечку при. Так. Трошечку так. Отак. Добре. Так. І Тимур Тимофей. Так, вот это будет. Тимур Тимофей, я тебе хрещу у імя Айца і Сина і Духа Святого. Хвала Ойцу.
Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, Ён сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы, далучаныя да Яго народу, прабывалі ў Христе, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Amen. Дарагія дзеці, вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Свечки. Запалите. Просто да, по одной. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Хрыстом, заўсёды паводзілі сябе, як дзеці святла, і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ўсе, ахрышчаныя ў Хрысце, у Христа апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Sam przyszedł Bogu, przyjdźcie raz, dotrzymać pragnę szczerze, Kościoła słuchać w każdy czas i w świętej
módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, uświęć te dary, złożone jako znak ofiary duchowej i spraw, byśmy sami stali się wieczystym darem dla Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, Ty stworzyłeś wszystko, co jest na świecie i sprawiłeś, że zmieniają się pory roku. Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i poddałeś mu wszechświat godny podziwu, aby w Twoim imieniu panował nad całym stworzeniem i chwalił Ciebie w Twoich dziełach przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego z wszystkimi aniołami wychwalamy Ciebie, z radością wolając. Święty, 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 Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem, obecnym wśród nas biskupem Andrzejem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach. Pamiętaj, Boże, o nowochrzczonych, których dzisiaj przez chrzest zostali włączeni do Twojego ludu, aby z wiarą i odwagą szli za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem, Archaniołem, świętym Antoniem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wezwani zbawiennym nakazem i oświeceni pouczeniem Bożym, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego Powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączymy i będziemy przyjmować, niech nam pomoże. Zmiluj się nad nami, Baranku Boży.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądź błogosławiony, wiekuisty Boże, za niezmierną miłość, którą stworzył świat. Wielbimy Ciebie w tym sakramencie. Bądź błogosławione wieczne słowo Ojca, który swoim przyjściem oświeciłeś świat. Wielbimy Ciebie w tym sakramencie. Bądź błogosławiony, boski Zbawicielu, który męką zmyłeś ogrom ludzkich win. Wielbimy Ciebie Wielbimy Ciebie Bądź błogosławiony, Chryste zmartwychwstały, który swoim duchem ożywiłeś nas. Wielbimy Ciebie Wielbimy Ciebie Bądź błogosławiony, Jezu nasz
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, otaczaj nieustanną opieką wszystkich, których posilasz Twoim sakramentem. Nie odmawiaj im swojej pomocy i uczyń godnymi wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у аўторак 4 жніўня ўспамін святога Яна Марыі Віанея, прэзбітара, апекуна святароў. Серада 5 жніўня ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Кангрэгацкай, таксама званай студэнцкай. Чацверг 6 жніўня свята перамянення Пана. Гэта таксама першы чацверг месяца, малітва ў інтэнцыі аб пакліканні. Пятніца – гэта першая пятніца месяца набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста. Субота – успамін святога Дамініка прэзбітара. Таксама ў суботу пачатак навенны перад урачыстасцю Маці Божай Барунскай. Навенна будзе адбывацца на працягу 9 субот, а гадзіне 12 баруну. Найбліжэйшая субота – гэта субота ашмянскага дэканата, таму ксёндз Пробашч з барунаў, ксёндз Павел сардэчна ўсіх нас запрашае на гадзіну 12 у найбліжэйшую суботу. Нядзеля, наступная нядзеля святая імша у Палянах а гадзіне 14. Першая нядзеля месяца, інтэнцыя жывога ружанца, папская інтэнцыя аб евангелізацыі ў гарадах, дэцызіяльная інтэнцыя аб аздараўленні з хваробаў, аб ласцы веры для ўсіх хворых, пакінутых, адзінокіх і зняважаных. Дзякуем за ахвяры, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла, нашай парафіі, за ахвяры, якія таксама прыносяце на плебанію. Няхай добры Бог кожную ахвярнасць аддзячыць дабрыні свайго сэрца. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Сергей Даніленка, 52 гады, Алена Баркоўская, 58 гадоў, ГНВ Фасенкевіч, 79 гадоў, Ягор Дзегцяроў, 42 гады, Іван Гарбоўскі, 60 гадоў. Вечны адпочынак рачым даць Пане. Światłość wiekuista, niechem świeci, poczywają w pokoju wiecznym. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай, по Твоя оброна. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было б аб'яваў. Дзякую усім за дар супольнай малітвы, дзякую ксяндзу біскупу Андрэю за тое, што сёння маліўся з намі, узначаліў гэтую святую мшу і прамовіў да нас Божае Слова. Няхай Пан Бог благаслаўляе яго на шляхах пастырскага служэння. Столькі было б аб'яваў. Жадаю усім добрага адпачынку, плённага тыдня працы. Праз хвіліну будзе ўзнаўленне адарацыі, выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту. Памолімся словамі літаніі і вырушым у традыцыйнай працэсіі вакол касцёла. O zbawcza hostyo godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęko wiernych ci, daj siłę, pomoc, zeszli nam jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen.
Kyrie eleison. Jezu, почуй нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Троица, Один Boże, Jezu, Synie Boga Żywego, Jezu, odlustrowanie Ojca, Jezu, jasność światła wiecznego, Jezu, Wolodaru chwały, Jezu, Słońca Sprawiedliwości, Jezu, Synie Panny Maryi, Jezu, najmilejszy, Jezu, najcudowniejszy, Jezu, Boże mocny, Jezu, Ojcze будущего światu, Jezu, Wiastunie Wielkiej Rady, Jezu, najmogutniejszy, Jezu, najcierpliwniejszy, Jezu, najposłuchmianiejszy, Jezu, cichy i pokorny sercem, Jezu, wzór czystości, Jezu, jaki lubisz nas, Jezu, Boże spokoju, Jezu, dawca życia, Jezu, wzór cnotą, Jezu, jaki pragniesz duszą naszych, Jezu, Boże nasz, Jezu, przytulak nasz, Jezu, Ojcze ubogich, Jezu, skarbie wiernych, Jezu, dobry paster, Jezu, światło prawdziwe, Jezu, mądrość przedwieczna, Jezu, dobrynia bezmierzna, Jezu, droga i życie nasze, Jezu, radość aniołów, Jezu, Wolodar patriarchów, Jezu, nastavnik apostolów, Jezu, uczyciel ewangelistów, Jezu, mужność muczeników, Jezu, światło wierowyznawców, Jezu, czystość Panną, Jezu, korona всех świętych, будь до нас літостивий, даруй нам Єзу. Будь до нас літостивий, вислухай нас, Єзу. Ад усяго злога вибав нас, Єзу. Ад граху всялякого вибав нас, Єзу. Ад гневу Твоего, ад подступов сатаны, ад духа нечистости, ад смерти вечной, ад занядбания натхнения Твоих, праз таємницю святого уцілаўлення Твоего, праз нараджэнне Твоё, праз дзяцінства Твоё, праз найсвяцейшае жыццё Твоё, праз труды Твоє, праз крывавы пот і муку Твою, праз крышы пакінутасць Твоє, праз нясіленасць Твою, праз смерць і пахаванне Твоё, праз уваскрасенне Твоё, праз унебаўшэсце Твоё, праз Твоё ўстанаўленне найсвяцейшай Еўхарыстыі, праз радасці Твоє, праз хвалу Твою, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам Єзу. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Єзу. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, Єзу. Єзу, пачуй нас, Єзу, выслухай нас. Молімся. Усемагутны Божа, дары нас боязю і бясконцай любоўю да святога імя Твайго, бо Ты ніколі не пакідаеш без апекі тых, каго узмацняеш у трываласці любові сваёй, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Ты
poklica Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem. Przyoblióbszy się w człowieka, nie wzgardzileś Panny lonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, starł jej oścień w męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyleś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny. Trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosim słudzy łask niegodni, wspomóż od nich grzech, co plami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządź je broń po wszystkie lata. Prowadź z niebios płonie bramy, my wikarzy władco świata, imię Twoje wystawiamy, po wiek wieków nie ustanie, i sławie Twoje czyny. Zjaw swą litość w życiu całym, Ty, co żebrzą Twej opieki. W Tobie, Panie, zaufale, nie zawstydzę się na wieki. W Tobie, Panie, zaufale, nie zawstydzę się na wieki. Молимся. Боже, Ты у найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz.
wielbię Ciebie. O żywy chlebie nasz, o żywy chlebie nasz, wielbię Ciebie.